Каля 2 тыдняў застаецца да старту галоўнай культурнай падзеі восені 23-го міжнароднага фестывалю «Белая вежа». 25 спектакляў на 8 мовах свету будуць паказаны на 5 пляцоўках Брэста. Упершыню месцам правядзення фестывалю стане кінотэатр «Беларусь», на экранах якога можна будзе атрымаць асалоду ад тэатра HD. Але сэрца «Белай вежы» па-ранейшым менавіта тут, у брэсцкім тэатры, адкуль зараз даносіцца устойлівы пах свежай фарбы. Дом фестывалю гатовіцца да прыёму гасцей. Вялікая глядзельная зала брэсцкага тэатра не бачыла рамонту ўжо больш за 20 гадоў. Патрабавала замены, абіўка, крэслаў. Неабходна было асвяжыць фарбу на сценах і столях. Дасканальнага догляду патрабаваў паркет. Жнівень час канікул у тэатральнай трупы. Кіраўніцтва палічыла яго ідэальным для рамонту. Мы в настоящее время занимаемся большим залом. Также проведены ремонты в кабинетах и помещениях служебных, которые требуют для творческого процесса. Это гримерно-пассажирный цех и комната выхода артистов на сцену, и иные помещения для того, чтобы создать максимально удобные условия не только для зрителей, но и для тех людей, которые работают в театре. Мы проводим также работу по ремонту и модернизации системы пожаротушения для того, чтобы обеспечить безопасные условия наших посетителей. Усяго на правядзенне рамонту было выделена каля 100 000 беларускіх рублёў. Таксама былі накіраваны значныя фінансавыя сродкі самого тэатра. Адчуць на сябе змены гледачы змогуць уже ў бліжэйшы час. Завяршыць работы плануецца да адкрыцця «Белай вежы». Дарэчы, цікавасць да фестываля ў гэтым годзе, як і ва ўсе папярэднія 22, вельмі вялікая. Билеты практически проданы все, но за исключением тех спектаклей, где синхронный перевод. Не все театры работают на русском языке. Спектакли есть на английском и немецком и так далее языках, очень интересные. Ну, это требует, может, чуть-чуть какого-то напряжения в просмотре этого спектакля, но я думаю, что это стоит того. Тым, хто яшчэ жадае трапіць на фестываль, варта паспяшацца. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».